U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Zmiłuj się nade мною, Panie, bo весь день Ciebie ja kliczу, bo Ty, Panie, dobry i miłościwy, szczodry na łasku dla усіх, хто Ciebie призиває. Гэтымі словамі антифона на ўваход пачынаем святую мшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, перажываючы 22-ю звычайную нядзелю. З моцнай верай і давер'ем прадставім Пану Богу нашы просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці Андрэя Савашынскага ў 9-ту гадавіну па смерці, Максіма Гулецкага, выпрошваючы для іх ласку правывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки бяреш на себе грахи и свету, змилуйся над нами. Яки бяреш на себе грахи и свету, прими моление наше, яки сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемагутны Боже, вершыня усялякай дасканаласці, напоўні нашае сэрца любоўю да Цябе і дапамажы нам узрастаць у пабожнасці. Падтрымай і ласкава захавай у нас усё добрае праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен.
Читання книги мудрости Сираха. Дитя, раби свои справы у покоры, и будет любить тебя человек богоугодный. Чем больше ты великий, тем больше покорный становишься. И тады знойдешь ласку в очах Пана, бо великая могутность Пана, и праз покорных прославляется ён. Нема леку на недолю ганарыстава, бо парастак зла пусціў у ім карані. Сэрца разумнага разважае над прыповесцю, а мець уважлівае вуха – гэта жаданне мудреца. Гэта Слово Божие. Боже, Ty подрыхтовал дому Бога му. Боже, Ty подрыхтовал дому Бога му. А справедливые нехай узрадуются и узвеселятся перед Богом, и триумфуют у радости. Спевайте Богу, славьте имя Его, радуйтесь перед Его обличием. Боже, Ты подрыхтовал дому Бога му. Отец для сиротов и судья удовов, Богу своим святым жили. Бог рихтует дом для самотных, вязнев выводит для счастья. Боже, Ты подрыхтовал дому Бога му. Щедрый дождь спаслал Ты, Боже, подмацовал свою знемоглую спадщину. Твое створение там жили, у добрині своей Ты допомагав Богому Божа. Боже, Ты подрыхтовал дому Бога му. Читання послання до Гебреїв. Браты, вы не приступилися ни до намацального, ни до распаленного огню, ни до мроку, темры и буры, ни до гула трубы и такого голосу словов, что тыя, што яго пачуў, просили больше не звертаться до их непосредно. Вы ж приступилися до горы Сион и до города Бога живого, до небесного Иерусалима, до безличи анgelов, до святочного сходу, до костела першородных, записанных у небесах, и до Бога, судьи усіх, до духов праведных, якія посягнули досконалости, и до Иисуса, посредника нового заповету. Это Слово Божие.
Возьмите ярмо мое на себе, каже Пан, и научитесь от меня, бо я тихий и покорный сердцем. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тобі, Пані. Калі Езус прыйшоў у суботу дадому аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеба, яны сачылі за ім. Заўважыўшы, што запрошаныя выбіралі першыя месцы, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першае месца, каб не аказацца, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе. І каб той, хто запрасіў яго і цябе, не падышоў і не сказаў табе: саступі яму месца, і тады з сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. А калі цябе запросяць, прыйдзі і сядай на апошняе месца, каб той, хто цябе запрасіў, падышоў да цябе і сказаў: дружа, перасядзь выжэй. Тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзіць з табою. Кожны, хто ўзвышае сябе, будзе паніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Пасля Езус сказаў таму, хто запрасіў яго: калі наладжваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх ці братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб і яны не паклікалі цябе ў адказ, і ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, і шчаслівы будзеш, што яны не маюць як адплаціць табе, бо адплаціцца табе у дзень уваскрасення справядлівых. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Паслухайце, калі ласка, пастырскі ліст біскупа Уладзіміра Гуляя на нованавучальны і катехетычны год. Умілаваны ў Христе Пану браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Сёння ў нас апошняя нядзеля лета. Застаўся ў мінулым час застужанага адпачынку, і вось мы з новымі сіламі, адноўленай энергіяй вяртаемся з водпускаў і канікул да звычайнага рытму працы, да выканання нашых звычайных штодзённых абавязкаў. Заўтра, 1 верасня, як штогод, ажывуць школы і гімназіі, ліцэі, каледжы, інстытуты і універсітэты. Нашыя дзеці і моладзь распачнуць новы навучальны год, як будзе часам сур'ёзнай, адказнай працы па заснаванні ведаў і здабыцці практычных уменняў. У перадносным сэнсе можна сказаць, што вучоба ў школе ці іншай навучальнай установе час закладання фундаменту, на якім будзе узведзены будынак нашай агульнай будучыні. Бо ведамі, якія дзеці і моладзь здабываюць сёння, ужо ў недалёкай будучыні мы ўсё, як грамадства, будзем карыстацца. Таму сёння на парозе новага навучальнага года ахопім малітвай як дзяцей і моладзь, так і ўсіх, на кім ляжыць адказнасць за інтэлектуальнае развіццё
і усебаковае выхаванне маладога пакалення, настаўнікаў, выхаваўцаў і выкладачыкаў. Асаблівым чынам памолімся за бацькоў, каб яны з сапраўднай любоўю і шчырым клопатам не толькі падтрымлівалі сваіх дзяцей у працы, здабывання ведаў, але дабывалі ім асаблівы прыклад трываласці, працавітасці і адказнасці. Хацеў бы ў гэты важны для ўсіх нас дзень нагадваць вам, дарагія бацькі, што працэс выхавання маладога пакалення складаная з'ява, якую нельга звесці толькі на здабыцце ведаў у школе. Для нас, католікаў, надзвычайна важна, каб дзеці па меры сталення і пашырэння ўласных інтэлектуальных гарызонтаў усё лепш пазнавалі Божае Слова і аб'яднаныя Богам праўду веры, усё больш свядома і унутраным жаданнем удзельнічалі ў святой імшы і іншых літургічных набажэнствах, паглыблялі сваё малітоўнае жыццё і з належным разуменнем прыступалі да святых сакраментаў. Для дзіцяці было б вялікай крыўдай, калі б, растучы ўсё лепш, пазнаючы навакольны свет, а таксама законы, якія гэтым светам кіруюць, яно б адначасова валодала толькі базавымі, вельмі абмежаванымі ведамі ў справах веры ці ўвогуле заставалася духоўным невукам. Спытаемся ў сябе, ці дадаткова такіх павярхоўных на ўзроўні маленькага дзіцяці рэлігійнай ведай для маладога чалавека, каб перад абліччам іншых светапоглядаў, якія падрываюць асновы веры, традыцыі ці прынцыпы хрысціянскай маралі, ён заставаўся верным Хрысту. Ці заспакояць некалькі памятных з дзяцінства асноваў катэхізму, праўд, яго ўласнае разважанні і пошукі сэнсу жыцця, ці дапамогуць знайсці адказ на пытанні і дылемы, якія яго турбуюць. Няма сумлення, што вы, дарагія бацькі, з'яўляецеся першымі і найважнейшымі катэхетамі для сваіх дзяцей. Бацькоўскае выхаванне ў веры пачынаецца ўжо ў раннім дзяцінстве, калі члены сям'і стаяць у сваю штодзённасць у духу веры, разам моляцца, удзельнічаюць у нядзельнай святой імшы, прыступаюць да сакраментаў, абмяркоўваюць дома справы, звязаныя з верай і хрысціянскім жыццём. Як чытаем мы ў апостальскай адгартацыі катэхеці Традэнта Яна Паўла II, катэхетычная дзейнасць у сям'і і мае вельмі асабістыя характар, які нішто ніякім чынам не можа замяніць, і які вельмі слушна падкрэслівае Касцёл, асабліва праз другі Ватыканскі сабор. Такім чынам, сямейная катэхізацыя папярэджвае усялякую іншую форму катэхізацыі, спадарожнічае ёй і пашырае яе. Сістэматычная катэхізацыя, арганізаваная пры парафіі, ні ў якой меры не замяняе гэтай сямейнай катэхізацыі і не вызваляе бацькоў ад абавязку рэлігійнага выхавання сваіх дзяцей словам і асабістым прыкладам жыцця. Парафіяльная катэхізацыя
дапаўняе выхаванне ў веры, якое здзяйсняецца ў сям'і, бо яна, падстаўляючы вучням праўду веры, сістэматычным і целасным чынам, паводле устаноўленых праграм, імкнецца да двайной мэты – прывесці да сталасці веру, ужо народжаную ў душы, і выхаваць сапраўднага вучня Хрыста праз паглыбленне і больш ужо народжаную ў душы выхаваць сапраўднага вучня. Нагадваю вам, дарагія бацькі, што клопат аб тым, каб вашы дзеці наведвалі парафіяльныя катэхетычныя заняткі на працягу ўсяго часу вучобы ў школе, адзін з найважнейшых абавязкаў перад Богам і Касцёлам. Невыкананне гэтага абавязку сур'ёзна маральная правіна. Ведаю, што дзеці звычайна вельмі абцяжаныя вучобай у школе, пры гэтым часта наведваюць дадатковыя пазашкольныя заняткі гуртам, вучацца танца, музыкі, маляванню ці развіваюць іншыя таленты. Усё гэта, якім мы патрэбным і годным пахвалы яно не было, не можа быць для нас, хрысціян, важнейшым за рэлігійнае выхаванне дзяцей. Памятайце словы Хрыста: шукайце найперш валадарства Божага і справядлівасці ягонай, а ўсё дадацца вам. Прыкладам поўнага даверу Богу у здзяйсненні выбару і прыняцці рашэнняў няхай будзе святы апостол Павел, які пісаў пра сябе: «Што было для мяне набыткам, тое дзеля Хрыста я палічыў стратай, да і ўсё лічу стратай дзеля перавагі пазнання Езуса Хрыста, майго Пана». Дарагія катэхеты, звяртаю сёння да вас словы найважнейшага ухвалення і шчырай удзячнасці за вашу штодзённую працу, выхавання маладога пакалення ў веры. Місія, даручаная вам Касцёлам, высакародная і ганаровая, але не належыць да лёгкіх. Яна патрабуе вялікай асаблівай адданасці, руплівасці, працавітасці і крэатыўнасці, грунтовых ведаў, глыбокай веды і нястомнага самаўдаскалення. Ад уласнага імя і ад імя ўсёй супольнасці нашага дэцызіяльнага Касцёла дзякую вам за тое, што з адданасцю і ахвярнасцю рэалізуеце сваё пасланніцтва. Няхай добры Бог шчодра благаславіць вам у новым катэхетычным годзе, які распачынаецца. На заканчэнне звяртаюся да вас, умілаваныя дзеці і дарагая моладзь. Перад вамі чарговы год не толькі здабыцця навуковых ведаў, але найперш асабістага ўзрастання ў веры і цнотах, выспавеная на уласнай чалавечнасці і паглыблення адносін з бліжнімі. Кажучы мовай Євангелія, вы павінны рабіць крокі наперад у мудрасці, у гадах і ў ласцы, у Бога і ў людзей. Жадаю, каб штодзённай працы вам шчодра спадарознічалі Божае благаслаўленне, святло Духа Святога, матчына апеканая свяцейшай Панай Марыі, надзейнае заступніцтва святога Станіслава Косткі і вашых святых апекуноў. Будьце стараннымі і працавітымі, адказнымі і сумленнымі, адкрытымі на праўду, дабро і прыгажосць. Слухайце сваіх бацькоў, катэхетаў, настаўнікаў і выхаваўцаў. Няхай вашы сэрцы будуць чулымі для бліжніх і да голасу уласнага сумлення.
Нехай путяводным святлом будзе для вас словы, з якімі папа Леў XIV звярнуўся да удзельнікаў сёлетніх сусветных дзён моладзі ў Рыме. Паўната нашага жыцця не залежыць ад таго, што мы не запашваем, ці таго, што валодаем. Яна хутчэй звязана з тым, што мы здольныя з радасцю прыняць і раздзяляць з іншымі. Нам трэба падняць вочы, зірнуць уверх на тое, што ў вышынях, каб усвядоміць, што ўсё сярод рэчнасці свету мае сэнс настолькі, наколькі служыць яднанню нас з Богам і з братамі ў любові, развіваючы ў нас шчырую міласэрнасць, лагоднасць, пакору, далікатнасць, даўгацярплівасць, прабачэння, мір на ўзор Хрыста. Дарагая моладзь, наша надзея Езус. Давайце ж падтрымліваць з ім цесную сувязь, прабываць у яго любові, заўсёды развіваючы гэтую сувязь праз малітву, адарацыю, святую камунію, частую споведь, шчодрую любоў. Імкніцеся да вышэйшага, да святасці, дзе б вы не былі. Не задаваляйцеся чымсьці меншым. Тады вы кожны дзень будзеце бачыць, як узрастае ў вас і вакол вас святло Евангелля. Шчаслівай дарогі на новы навучальны і катэхетычны год усім вам, дарагія вернікі, нашай дыяцэзіі, ад усяго сэрца пастырскае благаслаўленне. Ваш біскуп Уладзімір. Праваручаецца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Езуса Хрыста, які з'яўляецца для нас дарогай, праўдай і жыццём, узнясём да Бога нашы пакораныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб, ідучы за Езусам Хрыстом, ён з непахільнаю вераю вытрываў усе выпрабаванні. Цябе просім. Молімся за духавенства, каб сваю мудрасць яно чэрпала з крыніцы Божага Слова. Цябе просім. Молімся за тых, хто не выконвае Божых запаведзяў, каб убачылі ў іх дабрыню, клопат і любоў нябеснага Айца. Цябе просім. Молімся за няверуючых людзей, каб Христус, якога яны яшчэ не прынялі ў сваё сэрца, перамяніў іх жыццё. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто дарагі нашаму сэрцу, а хто паперадзіў нас да нябеснай Айчыны, за Андрэя Савашынскага ў 9-ю гадавіну смерці, за Максіма Гулецкага, каб, дзякуючы ахверы Езуса Хрыста, атрымалі радасць прабывання сярод збаўленых у небе. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы заўсёды шукалі Божую волю і ўмелі яе выканаць. Цябе просім. Добры Божа, Ты пастаянна напаўняеш нас сваімі дарамі. Учыні, каб мы праз пазнанне Тваёй дабрыні навучыліся любіць Цябе,
праз Христа Пана нашага. Божа наш Ойче, просим, прийми гэты хлеб і віно, наші дары, плён працы рук людских і плоды землі. Божа наш Ойче, просим, прийми. Божа наш Ойче, просим, прийми. Божа наш Ойче, просим, прийми. Все, что мы от Тебе маем у житті, нашую радость, боль, працу і любов. Боже наш Ойче, просим, прийми. Боже наш Ойче, просим, прийми. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Ай, Пан Бог, прими ахвяру с рук Твоих На прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, празмо святой ахвяры одари нас Твоей лаской, каб у нас сповнилися справа збавлення, якая здійсняється в Найсвятшем сакраменті, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм, Угору серці, чим до Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны Вечны Божа. У Табе мы жывём, рухаемся і існуем. У нашым зямных вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем разам, усклікаючы Тваю хвалу. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злого, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўленая, пакліканая на вечару ягоную. Пане, я не вартай, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздоровлена душа моя.
Наш Пан хлеб небесный меж нами живе, и Он сумным надею и радость дае, покорно приходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар, покорно приходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дае литостиво у сердце своим, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи светлом, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи светлом. Хочу Тебе хвалить все свое життя, хочу Тебе хвалить все свое життя, пред Тобой стоять, отчувать Твою любовь, хочу Тебе хвалить, хочу Тебе хвалить все свое життя, хочу Тебе хвалить все свое життя, пред Тобой стоять, отчувать Твою любовь, хочу Тебе хвалить, хочу Тебе хвалить. Молимся. Боже, дякуємо Тобі за прийняти з Твоего стола евхаристичний посілок. Учині просим, каб гэты святы сакрамент умацаваў нас у любові і заахвоціў да служення Табе праз учынкі любові да ближніх, праз Христа Пана нашага. Слухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 22-я звычайная нядзеля. На гэтым тыдні літургіі адзначаем у сераду успомін святого Григорія Вялікага, папы і доктара касцёла. У чацвер успомін благословенной Марии Стеллы и 10 поплечниц, сестер мучениц Новогрудка. В понедельник исполняется 86 годов с початку Другой Сусветной войны. В этот день мы молимся за загинулых и об супокоі во всем свете. На этом тыдні першы чацвер месяца раніцай наведаем хворых, адрэсы якіх можна запісаць у канцылярыі. Увечары адбудзецца святая імша па кліканнях да святарства і манаскага жыцця. Таксама, як заўсёды ў чацвер, святая гадзіна з 23:00 до поўначы. Таксама на гэтым тыдні першая пятніца месяца спавядаем за паўгадзіны да святой імшы. Наступная субота, першая субота месяца. Запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу пасля святой імшы ў 9 гадзін. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная. Пасля святой імшы ў 8 гадзін магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакрамента. Пасля святой імшы ў 10 гадзін эўхарыстычная працэсія. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Ян Ніколенко, Ашмяны вуліца Ўсходняя, Маргарита Станковская, Ашмяны вуліца Ўсходняя, Андрей Войнюш, Ашмяны вуліца Барунская, Карина Загорская, Ашмяны вуліца Барунская, Артур Прокопчык и Инесса Прокопчык, семьи Буйко, Ашмяны вуліца Ўсходняя,
Хто ведае пра які-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. На мінулым тыдні дышлі вечнасць нашыя парафіяне: Ян Галінскі 64 гады, Леакадзія Жданович 86 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі. Наверно, в розпочати тиждень всю нашу парафію Матці Божої Ясногорської помолимося об добрим надворі, Боже благословення на час жніва, так само за Нікіту Вінцеловича, Діану Зарецьку, Віталія Юхевича, Ірину Гриб, які вчора в нашому костьолі заключили сакраментальний служенський союз, так само за дітей, молодь, наставників, вихователів, які розпочинають завтра новий навчальний год. Твоє обороні віддаємося, Святая Богородиця, у наших потребах, не погарджай моленням нашим, і до всілякої злої пригоди, выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногорская, Мария Пани Ясногорская, Мария Пани Ясногорская. Прыймем цяпер Божае благословение на гэты тыдзень, які распачынаем, а пасля запрашаем дзяцей, хто прынёс з сабой школьныя прылады, тут бліжэй алтара, каб іх асвяціць. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса. Дякуємо Пану Богу. Леска, детки, которые принесли свои книжки, свои дзённики, коли ласка, подойдите ближе к алтара. На пачатку навучальнага года мы прыходзім у касцёл, каб прасіць аб дары Духа Святога для дзяцей, бацькоў, настаўнікаў і катэхэтаў. Мы верым, што толькі дзякуючы святлу Духа Святога мы можам пазнаць праўду пра Бога, свет і пра нас саміх. Божа, Ойча Усемагутны, крыніца жыцця і мудрасці, у сваім хросце Ты учыніў нас сваімі дзецьмі і жывымі членамі касцёла. Глянь на сабраных тут дзяцей, якія на пачатку новага навучальнага года просяць аб Тваім благаслаўленні. Асвяці іх розум сваім святлом і запалі іх сэрцы агнём Духа Святога, каб яны пазнавалі праўду і па прыкладзе Твайго Сына узрасталі ў мудрасці любові і разам з усімі вучыліся праслаўляць Цябе у супольнасці касцёла. Благослови сабраных тут дзяцей і прынесеныя імі школьныя прылады, каб з іх дапамогаю яны лепш спасцігалі праўду, дабро і прыгажосць у створаным Табою свеце. Праз Христа Пана нашага. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Тебе прославляем и псальмы śpiewaем. Ty najwyższejszy nasz Бог. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Тебе прославляем и псальмы śpiewaем, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. Ангел Pański zwiastował Pan.